Першая кніга Паралипоменон, раздзел 7. Сыны Ісахара, Тола і Пува, Ясуб і Семрон, 4. Сыны Толы, Озі і Рафая і Єреэль, і Ема і Епсем і Самуэль, кіраўнікі родаў сваіх. З нашчадкаў Толы людзі наймужнейшыя, палічаны ў дні Давіда па іх радаводах 22 600. Сыны Озі, Ізрахія, які быў бацькам Міхаэлі і Абадзі, і Йоэль і Ясія, усіх 5 кіраўнікоў. І пры іх былі ўзброеныя да бою дружыны па радаводах родаў сваіх, 36 000 наймужнейшыя людзі, бо мелі яны многа жонак і дзяцей. І браты іх ва ўсіх пакаленнях Ісахара, наймацнейшыя ў бітве, налічвалі 87 000. Сыны Баньяміна, Бела і Бахор і Ядзігель, 3. Сыны Белы, Эцбон і Озі і Азіэль, і Єремот і Урай. 5 кіраўнікоў родаў з наймацнейшых у бітве. Лік іх 22 034. Далей сыны Бахора, Заміра і Йоас, і Еліязер, і Еліёенай, і Амры, і Ярмут, і Абія, і Анатот ды Алмат. Гэта ўсе сыны Бахора. А ў радаводах сваіх палічаны кіраўнікі родаў сваіх, наймужнейшыя ў войнах 20 200. Затым сыны Ядзігеля, Більган, сыны ж Більгана, Ягуз, і Баньямін, і Егуд, і Ханаана, і Зетан, і Тарсіс, і Ахісахар. Усе гэтыя сыны Ядзігеля кіраўнікі родаў сваіх, наймужнейшыя 17 200 тых, хто выходзіць на бой. Таксама Супім і Хупім, сыны Гіра, і Хусім, сын Агера, а сыны Нефталі Ясіэль і Гуні, і Язер, і Силум, сыны Більгі. Затым сыны Манасы, Асрыэль, якога нарадзіла наложніца яго Сіра. Яна таксама нарадзіла Махіра, бацьку Галаада. Махір жа ўзяў жонку ад Хупіма і Супіма, і ён меў сястру на імя Мааха. Імя ж другога сына Салпаад, і ў Салпаада былі толькі дочкі. І Мааха, жонка Махіра, нарадзіла сына і назвала яго Парез, а імя брата яго было Сарез, і яго сынамі былі Улам і Рэкем. А сынамі Улама быў Бадан. Гэта сыны Галаада, сына Махіра, сына Манасы. Сястра ж яго Амаліхет нарадзіла Ісода, і Аб'язера, і Маалу. А сынамі Семіды былі Ахін, і Сехем, і Лецы, і Аніям. А сыны Ефраіма – Сутала, сын яго, Барет, сын яго, Тагат, сын яго, Елада, сын яго, Тагат, сын яго, і яго ж сын Забад, і яго ж сын Сутала, і яго ж сын Езер і Елад. А забілі іх людзі з гета, тутэйшыя, бо тыя напалі, каб захапіць уладанні іх. Такім чынам Ефраім, бацька іх, доўгі час насіў па іх жалобу, і прыходзілі яго браты, каб суцешыць яго. І наведаў жонку сваю, якая пачала ды нарадзіла сына. І даў яму імя Берыя, бо здарылася няшчасце ў яго доме. А дачка ў яго была Сара, якая пабудавала Бетарон, ніжні і верхні, і Азенсару. Затым сынамі яго былі Рэфа і Рэсеф, і Талія, сын яго, які быў бацькам Таана, які быў бацькам Лаады, яго сын таксама Аміюд, які быў бацькам Элісамы, які меў сына Нуна, які меў сына Ешуа. А ўладанні іх месцы іх пражывання былі Бетэль з ваколіцамі яго і Наран на ўсход, а на захад Газер з ваколіцамі і Сіхэм з ваколіцамі яго аж да Гая з ваколіцамі яго. Каля сыноў Манасы Бет-Сан і ваколіцы яго, Танах і ваколіцы яго, Магеда і ваколіцы яго, Дор з яго ваколіцамі. Тут пражывалі сыны Язэпа, сына Ізраэля. Сынамі Асера былі Емна і Ешуа, і Ішві, і Берыя ды Сараі, сястра іх. А сыны Берыі – Гебер і Мелхіэль, які быў бацькам Барзайта. Гебер жа меў сына Єфлата і Самера,
і Гатама і сястру іх Суаа. Сыны Ефлата – Пасех і Бамааль, і Асот. Гэта сыны Ефлата. Затым сыны Самера, яго брата, Раага і Габа і Арам. Сыны ж Гатама, брата яго, Суфа і Емна, і Селес і Амал. Сыны Суфы – Суэ, Хамафер і Суал, і Бери і Ямра. Басор і От, і Сама, і Салуса, і Єтра, і Беера. Сыны Єтера – Єфоне і Пасфа, і Ара. Сыны ж Оли – Аре, і Ханіель, і Ресія. Усе гэтыя сыны Асера, кіраўнікі адборныя родаў, галовы кіраўнікоў і наймужнейшыя людзі, а лік тых, хто быў запісаны ў баявое войска, 26 000.